Пошуковая операция ў гарах Кыргызстану завершаная. На піку Курумды знайшлі целы альпіністаў. Міністэрства абароны не бачыць пагрозы для Беларусі ад краінаў захаду. У Магілёве камяніцу 18 стагоддзя, што планавалі аддаць гарадскому музею, тэрмінова рамантуюць пад расійскае пасольства. Пра галоўныя навіны панядзелка распавядзем у найбліжэйшыя хвіліны. Трагічныя навіны з Кыргызстану. На схіле піку Курумды дрон зафіксаваў месца сходу снежна-каменнага абвалу, дзе выявіў целы загінулых. Паводле штабу пошукаў з высокай верагоднасцю гэта зніклая група з двух беларусаў і грамадзяніна Літвы. На відэазапісах, што вывучалі ратавальнікі, людзей амаль не відаць. Усё засыпана снегам і каменнем, але праглядаюцца контуры целаў, рыштунак і абутак з кошкамі. Галоўная дэталь, якую падкрэсліваюць ратавальнікі, знаходкі на схіле злучае адна вяроўка. Гэта азначае, што мужчыны ішлі ў адзінай звязцы. Група не падзялялася і ў момант трагедыі яны былі разам. Цяпер лагер пошукаў згортваюць. Наперадзе рыхтаванне надзвычай складанай аперацыі ў эвакуацыі целаў. Лукашэнкаўскія вайскоўцы насуперак ягоным прапагандыстам заявілі пра адсутнасць пагрозы на заходніх межах Беларусі. Маўляў, у Менску назіраюць змяншэнне колькасці як паветраных, гэтак і наземных кантынгентаў. Прадстаўнік Міністэрства абароны Андрэй Лук'яновіч у эфіры дзяржаўнага тэлеканалу СТВ на дадатак высказаўся пра наяўнасць сталага ўзаемадзеяння з Латвіяй, Літвой і Польшчай у пытанні палётаў у памежнай зоне. Регулярно контролируем воздушное пространство, круглосуточно и фиксируем значительное снижение количества полетов как боевой авиации, так и разведывательной авиации вдоль наших границ. Обстановка стабильная в настоящий момент, угроз не представляет. 16 жніўня недалёка ад Батумі грузавы цягнік насмерць збіў 35-гадовага мужчыну. Паводле інфармацыі выдання «Інтэрпрэс Ньюс», якое спасылаецца на мясцовых жыхароў, загінулы быў грамадзянінам Беларусі. У МУЗ Грузіі пацвердзілі здарэнне, не назваўшы нацыянальнасць загінулага, ды заявілі пра распачатае расследаванне. Тым часам 8 грамадзянаў нашай краіны, якія пацярпелі ў дарожна-транспартавым здарэнні ў Грузіі 12 жніўня, выпісаны са шпіталяў. Пра гэта паведамляе Міністэрства замежных справаў Беларусі. Сярод выпісаных 5 непаўналетніх. Грузінскія лекары заявлялі, што сярод тых, хто застаецца ў медычных установах, цяжка параненых няма, але настойваюць, каб людзі некалькі дзён засталіся пад наглядам. Аварыя мікрааўтобуса з 19 беларускімі турыстамі адбылася 12 жніўня непадалёк ад горнага курорта Гамісмта. Транспартавы сродак з'ехаў з праезнай часткі, упаў з абрыву і ўрэзаўся ў дрэва. Загінулі 4 беларусаў, 15 асобаў, у тым ліку 6 няпоўнагадовых атрымалі параненні. Кіроўцу затрымалі, яму пагражае да 10 гадоў пазбаўлення волі. Паход на знакамітую гару Алімп у Грэцыі скончыўся выратавальнай аперацыяй для 50-гадовай беларускі. У ваколіцы Святой Пячоры падчас пешага ўзыходжання жанчына атрымала траўму і не здолела ісці далей. Пасля званка на экстраны нумар 112 мясцовыя службы аператыўна вызначылі ейныя каардынаты. Да месца здарэння выехалі 2 машыны і 5 ратавальнікаў з гарадоў Катарыні і Літохару. Спецыялісты дабраліся да пацярпелай, паклалі яе на насілкі і транспартавалі ўніз па схіле, дзе яе ўжо чакала брыгада хуткай дапамогі. У мэтах выпраўлення дэмаграфічнай сітуацыі лукашэнкаўскія ўлады прапануюць змяніць сістэму налічэння дапамогі для догляду за дзецьмі. Эканаміст Леў Львоўскі ў эфіры студыі «Белсат» прызнае рацыянальнасць гэтага кроку. Аднак, на ягоную думку, такая пастанова спазнілася і не развяжа праблемы змяншэння працаздольнага насельніцтва адносна колькасці пенсіянераў. Больш істотна дапамагчы магло б падвышэнне пенсійнага ўзросту. Главный демографический кризис у нас придется на 50-е, 70-е годы этого века. И у текущей власти у них есть мотивация просто отодвинуть все эти проблемы на потом. Так что это не Лукашенко будет повышать пенсионный возраст, а вот потом кто-нибудь после его смерти. И так как у нас нету никакой там партийной системы, где партия может волноваться о том, как у нее там будет в будущем, кто с ней будет спрашивать в будущем, то у нас со всеми этими реформами сейчас и медлят. Гістарычную камяніцу 18 стагоддзя ў самым цэнтры Магілёва, якую рыхтавалі для пашырэння музею гісторыі гораду, нечакана аддалі расійскаму пасольству. На мадэрнізацыю з гарадскога бюджэту вылучылі больш за 600 000 рублёў, а ўсе працы плануюць завяршыць усяго за 2,5 месяцы. Адметна, што на тарцы будынку будаўнікам загадалі захаваць мурал з гістарычным гербам гораду, дзе змешчаная пагоня.
Ачоліць расійскае прадстаўніцтва Уладзіслаў Дейнега, былы міністр замежных справаў самаабвешчанай ЛНР, які пад міжнароднымі санкцыямі. Каля 200 пасажыраў авіякампаніі турэцкія авіялініі, якія ляцелі з Бодруму ў Маскву, захраслі ў нядзелю ў аэрапорце Менску. Борт турэцкай авіякампаніі перанакіравалі ў беларускую сталіцу праз закрыццё маскоўскага Унукова на фоне атакі беспілотнікаў па сталіцы Расіі ў ноч з суботы на нядзелю. Паводле расійскага выдання РБК даставіць пасажыраў у пункт прызначэння турэцкі авіяперавознік так і не здолеў. Вылету з Менску ў Маскву перашкодзілі мытныя абмежаванні з расійскага боку. У выніку турыстам замест пералёту прапанавалі дабірацца дадому наземным транспартам. Дзіўнае дарожна-транспартавае здарэнне ў менскім мікрараёне Малінаўка. На прыдваравой тэрыторыі на вуліцы Касманаўтаў 48-гадовы кіроўца Белджы з нейкай прычыны сутыкнуўся з прыпаркаваным легкавіком Пежо. Белджы пасля гэтага перакуліўся на бок. У выніку ДТЗ ніхто не пацярпеў, аднак транспартавыя сродкі атрымалі механічныя пашкоджанні. Пры гэтым Белджы давялося вяртаць на колы з дапамогаю удзельнікаў здарэння, а таксама выпадковых мінакоў. Міліцыя і медыкі спраўдзілі стан кіроўцы, аднак этылавага спірту ў ягоным арганізме не выявілі. Нешчаслівае здарэнне на аўтафестывалі «Тачкі-пікнік» у Лідзе. Падчас дрыфт-шоу каля сценаў замку сур'ёзныя траўмы атрымаў каскадзёр. У сацыяльнай сеткі трапіў момант аварыі. Падчас выканання труку хлопец скокнуў з бочкі, на хуткасці ўдарыўся аб машыну і ўпаў на асфальт. Пацярпелага экстрана шпіталізавалі ў лідскую больніцу. Паводле арганізатараў стан хлопца стабільны, а шоу працягнулася ў штатным рэжыме. У менскай серабранцы Мінак заўважыў нечаканую карціну. У высокай траве хаваўся кот, які ніяк не рэагаваў на спробы камунікацыі з ім. Аказалася, ён уважліва сачыў за зайцам. Што менавіта вусаты хацеў зрабіць з вушастым, у выпадку ўдалага палявання застаецца загадкаю. Глядзім без каментара. Позови его. Мяу. Мяу. Кис-кис. Знаешь, что он делает? За зайцем охотится. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне. Заклікаю падпісвацца на нашы сацыяльныя сеткі, а таксама, калі для вас гэта бяспечна, паставіць лайк і пракаментаваць гэтае выданне ў YouTube. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Зычу вам добрага працоўнага тыдня, беражыце сябе.